Добрый день усім добрым людям. Сегодня у славным городе Бобруйску я вырашыў падхарчаваць свое аўто. Знайшоў на мапе, тут ёсць станцыі, якія абслугоўвае батары Байна. Все, я скачаў прыкладанне, картку провязаў, все працуе, і айдыха заліваецца гэтай цуда-энергіяй. Якое тут цікавае табло у нас ёсць. Бачыце, тут такое нават ёсць запрос ад машынкі, яна хоча 144 амперы. І, калі ласка, зарадка дае. Гэта стан нашай батарэйкі. 48 было, 57. І мы патрабілі тут за некалькі хвілін, за 10 хвілін мы ўзялі 10% сабе зарадкі. Паглядзім, што ў машынцы. Гадзіна. Амаль гадзіна. Паглядзім. Можа, да 100 мы не будзем. Будзем до 80. Все равно нам хопіць даехаць до слаўнага гораду. Сама станцыя заяўлена 150 киловатт. І кажуць людзі на BYD тут столькі дасягаюць. Такое табло, падыходзіш, націскаеш, што табе трэба, і нам паказвае. Станцыя, кажуць, яна з Китаю. Так выглядае. Адзінае, што незразумела, раз'ёмы не падпісаны. Дзе, які ЦЦС. Тут, здаецца, гэта ШДМО. Ну, той, зразумела, у нас такі вялізны ЦЦС, а гэта, мабыць, GBT. Не, гэта ШДМО, а з таго боку быў GBT. Тут працуюць вентылятары на паветра. Такое, я б не сказаў, чтоб гарачае. Ніякіх у выходных дадзеных няма. Хто вытворца, незразумела. Толькі трэба чысціць паветраны фільтр. А не, нешта ёсць. Калі ласка. Гэта вытворца гэтай станцыі. Все добра. Побач стаіць пераменная зарадка. Таксама тут нешта у нас ёсць. Электраслужба зрабіла на Бехцера. Ну, гэта, можа, саму шафу зрабіла. Такое выносное тут табло. І таксама тут трэба дакранацца, каб пабачыць. Тут такі сур'ёзны замок, каб ніхто не залез сюды. Увага. Тут увага. Тут Type 2 у нас порт. Таму, калі китайцу трэба перахаднік. Ну і такая стоечка. Такія дзве станцыі стаіць тут на гэтым. Людзі глядзяць у акенце, што я тут здымаю.